Вітанки, моя птушанятки, мене кличуть птушка блюз, і сьогодні я криху сумний. Чому ти сумний, птушка блюз? Запитаєтеся ви, а я откажу. Я сумный, тому что я заблукал у лесе. Агу, я ходжу, гляджу, і нікого навокал. Ці не сховалися усе, ку-ку. Може, ви допоможете мені, і хто-небудь почує нас. Давайте гукать разом. Чу-чу-ча-ча-чи, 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 ру-ра-ра-ри, ру-ра-ра-ри, шу-ша-ша-ши-ши, шу-ша-ша-ши-ши. Вы чулі? Нехто адказаў. Ай, гэта мусіць былі вы. Падалося. Хаця не, чую, толькі не гук, а пах. Дзіўны пах, чуеце? Гэта пах борщу. Авой, я такі голодны. Я так люблю борщ со сметанкой. Мне здаецца, зараз моя песня будзе весялейша. То ідем на пах і спяваймо веселей. Чи-че-ча-чи-чу, я ходжу, гляджу, я заблукав. Чи-че-ча-чи-чу, чую пах борщу. Я голодний. Ру-ра-ри-ре-ро, я шукав собру в лісі. Шу-ша-ши-ше-шо, а знайшов я Стоп! Вот так само чулі, нехто адказаў нам. Птушечка моя. Знов ти заблукав у лісі, птушка блюз. Так, але я пачуў пах борщу. Я ведала, што ты яго знойдзеш. Ты заўсёды яго знаходзіш. Ой, такі пах. Якое смакоце. У беларускай мове р, ж, ш, ч і дж вымаўляюцца заўсёды цвёрда. Рэха, жолуд, шоргат, джала, боршч. Колькі зацвярдзелых гукаў у слове боршч? Р, ш, ч. А ці ведаеце вы, у якім беларускім слове ёсць ажно 4 зацвярдзелыя гукі? Адказ шукайце у апісанні пад відэа. Оу, які разумны слімачок. Я, здаецца, наеўся борщу. Ты, здаецца, перабаршчыў з баршчом. Хто гэта? Ён жа зноў заблукае. Хто гэта быў? Што за пухнаты Мацей бурачок? Вот з вами песня пра борщ. 4, 3, 2, 15. Ось ти, докладні, ось і я, а ось і ви, сябри моє. Час розвітуватися моє птушенятки, гэта був птушка блюз, песні про борщ. До побачення, сябри, до побачення, сябри, до побачення, сябри.